Музычныя і літаратурныя гасцёўні, выставы з фондаў краязнаўчага і музея гісторыі горада. 21 чэрвеня пад гукі духавога аркестра ажывуць старонкі жыцця перадваеннага Брэста. Адчуць, якім быў апошні мірны дзень горада над Бугам, дапаможа маштабная гістарычная рэканструкцыя. Палатычны лагер з дэманстрацыяй побыту даваенных гадоў будзе дзейнічаць на тэрыторыі мемарыяльнага комплексу «Брэсцкая крэпасць-герой». У 17 гадзін 21 чэрвеня ад вуліцы Зубачова до вуліцы Савецкай пройдзе 6 удзельнікаў клуба военной реконструкции. Это значимое и знаковое событие для всех нас, для жителей всего постсоветского пространства. Мы должны об этом помнить, чтобы это не повторилось. Мы должны об этом помнить, потому что это память о наших предках, о тех людях, которые с оружием в руках защищали свою родину, о тех людях, которые, будучи мирными гражданами, стали жертвами этой ужасной войны. У ноч з 21 на 22 чэрвеня у мемарыяле «Брэсцкая крэпасць-герой» пройдзе традыцыйны мітынг-рэквіем з тэатралізаваным пралогам, а ў 5 гадзін раніцы на Кобрынскім умацаванні ажывуць жахлівыя карціны першага бою Вялікай Айчыннай. Беларусь, Россия, Украина, Польша, Латвия, Эстония. Удзел у маштабнай рэканструкцыі возьмуць больш за 5000 чалавек з 10 краін свету. Чакаюцца госці з Чэхіі, Казахстана, Японіі і Китаю. Многие из них участвуют в реконструкции уже не первый год. Вы знаете, человек, который вот один раз приехал, один раз принял участие, он говорит, я буду уже постоянно приезжать, потому что я не могу иначе. И прежде всего, конечно, главный урок из всего этого – это не допустить повторения. Лучше мирная жизнь, конечно, мирная жизнь, лучше улыбки, хорошее настроение, чем вот такие кровопролитные, масштабные военные действия. Плануецца, што ў мерапрыемствах з нагоды Дня усенароднай памяці і смутку возьмуць удзел больш за 2 дзесяткі афіцыйных дэлегацый з Расіі і Украіны, краін блізкага і далёкага замежжа.